Холодная весна 2025-го не самые спрыяльныя умовы для царыцы палёў, але з улікам сюрпрызаў надвор'я Александр Прыходько можа лічыцца рэкардсменам сёлетняй пасяўной. У гэтым сезоне мужчына ўжо паспеў засеяць больш за 1000 гектараў. Условия отличные, 12-часовой рабочий день, с 7 до 7, все как обычно. Обед, ужин, все вовремя. Иногда бывает, вот, например, в воскресенье были дожди, мы ждали, что... мы думали, что поедем в поле, а так получилось, что были сильные дожди. Получается, мы не могли выехать с поля. Получился выходной. Сегодня можно больше посеять, там, в зависимости от переезда. Вот если я тут близко работаю, я могу посеять больше, на 10 гектар. И с каждым днем можно нагнать. У планах агрокамбіната «Хоуміч» пасеюць звыш 3000 гектараў кукурузы, 1300 пойдзе на зерне, 2000 на сілас. Тэхнікай забяспечаны, як і механізатарамі, а таму перашкод для таго, каб завяршыць сяўбу ў адзначаныя тэрміны, не мае. Залог будучага ўраджаю – правільна падрыхтаваная глеба. У гаспадарцы агракамбінат «Хоуміч» Рэчыцкага района падсеў кукурузы яе рыхтуюць замежныя прафесіяналы. На сезонную работу сонечнага Узбекистана приехало 4 механизаторы. Працуют на равных с белорусами. Мы работаем в белорусской технике, культурой, почвой. Мы сейчас хорошо живем. Там условия у нас хорошо создавали. У нас заработная плата достойна. Дарэчы, Хоумічу з надвор'ем яшчэ пашчасціла. На большасці тэрыторыі рэгіёна сітуацыя больш дрэнная. Веснавыя замаразкі паставілі крыш на 16 000 гектараў азімых, яравых, зерневых і рапсу. Але тым не менш, як адзначыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко, катастрофы ніякай няма. Зерне выспее і ў цэлым аб'ёме, і ў аб'ёме фуражу мы зможам забяспечыць сваю жывёлагадоўлю.